Шаноўныя слухачы, у эфіры Радыётэатр Плюс. Прапаную вашай увазе спектакль Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Праўда добра, а шчасце лепш» паводле п'есы Аляксандра Астроўскага. Запіс 1956 года. Гучыць першая частка. Падзеі камедыі разгортваюцца ў Маскве ў 70-тыя гады мінулага стагоддзя. Яблоневы сад пры доме багатай купчихі Барабошевай. Вялікая каменная альтанка з калонамі. Перад альтанкай садовая лавачка. Па баках кусты, пладовыя дрэвы. Цёплы летні дзень. Воддаль зяюць золатам купалы маскоўскіх цэркваў. У сад уваходзяць Феліцата, старая нянька Паліксены, і Зыбкіна, маці прыказчыка Платона, які служыць у Барабошевых. Ай-яй-яй-яй-яй, что ты мне сказала? Что ты мне сказала? А я гляджу, чаму гэта дзяўчына з твару спала? На сябе не падобна. Усё ад кахання сэрца ные. І заўсёды так бывае, калі дзяўчат замыкаюць. Сядзіць як у турме, нікуды не выходзіць, а ўжо ў гадах. Ужо даўно замуж пара, дык чего здзіўляцца-то? Так. А чаму ж вы яе замуж не даеце? Няўжо жаніхоў няма? Як гэта няма? Чацвёрты год сватуюцца. І добрыя жаніхі былі. Дык бабка ў нас з характарам. Ёй, бач, хочацца зяця і багатага, і каб ціхага, не з бойкіх, каб ён з цяжкасцю да не пра ўсё разважаць умеў. Таму што яна з вельмі простага звання ўзята. Ці хутка ты такога знойдзеш? І я тое самае гавару. Мудруе старай над жаніхамі. А ўнучка між тым закахалася, ды сохне сэрцем. Спадабайце сатана лепш за яснага сакала. Аднаго я зразумець не магу. У такой крепасці сидзячы, за пяцю замкамі, за сямю старажамі, толькі ж свету што в акне. Ну як тут закахацца? Заўсёды ў гэтай справе мы, нянькі, вінаваты. Мы балаўніцы. Ну як жа не пабалаваць? Бачу, з нуды мучыцца. Няхай, думаю, пабалакае з хлопцам, пазабавіцца. А спосаб знойдзецца. Хоць сюды ў сад прывяду, нікому ў лоб не ўскочыць. А вось яно што выйшла-то. Хіба ўжо вельмі пакахала-то? Ой, страшэнна моцна пакахала. Сама мяркуй. Характар агнявы, упарты, уся ў бабку. А другі раз ніяк нельга. А ёй дастань ды пакладзі, вось і круціся, нянька, як знаеш. Дзень і ноч ногі калоцяцца. Кожную хвіліну так і чакаю, што да бабкі дойдзе. Куды мне тады падзецца? А ці ж мая віна? Я даўно кажу, пора. Пора. Што вы яе перарашчваеце? На што беражэце? Дык бабка у нас зусім састарылась, дзявочае становішча, разумець перастала. Я, кажа, жыву ж. Ні аб чым ніякай думкі не маю. Вось табе і сказала. У 70-та год. А ты сваю маладосць успомні. Дзіўная справа, што ў такога багатага, славутага купца дачка заседзелася. Які ён багаты, які славуты. Бабка з характарам, а ён балалайка без струн. Старая дык багатая. А ў яго свайго нічога няма. Гандлюе ад яе па даверенасці. Дадзена яму невялікае, наколькі там тысяч, я ўжо не ведаю. Да і то старая за яго кожны год прыплачвае. Да што ж ім за радасць са стратамі гандляваць-то? Да бабка так разважае, хоць і страта, ўсё-ткі яму занятак. А вось прыказчык ёсць у нас, Никандра. Такі-то хімік, так ваўком і глядзіць. Блытае гаспадара яшчэ горш, ад справы адводзіць, дзе гаспадару страта, а яму барыш. Знаю я ўсё гэта, сын мне казаў. А ты па якой справе да гаспадара-то прыйшла? Да ўсё аб сыне. Узяць я сына хачу. Да зноў бяда, доўг мяне блытае. Як паставіла яго да вас на месца, Ну. да гаспадар мне наперад даў 200 рублёў грош. Ну-ну. Патрэба ў мяне была крайняя. Да ўзяў гаспадар з мяне вексель, што сын будзе адрабляць. Да вось гора маё, нігдзе платоша ўжыцца не можа. А чаму ж гэта так? Здаецца, ён хлопец спакойны. Такі ўжо ад нараджэння. Ты памятаеш, як ён радзіўся? У той год нашы справы расстроіліся, з багацця мы ў беднасць прыйшлі. Мужа трымалі ў даўгавой турме, а потым і памёр. Колькі гора ў мяне было, ну вось, відаць, на дзіця і падзейнічала. І выйшаў ён пашкоджаны ў розуме. Якога ж характару пашкоджанне ў яго? Всё ён, як дзіцянё. Усім у вочы праўду гаворыць. Вучыўся ён хоць на медныя грашы, а добра, і всю гэтую канторскую навуку зразумеў. Настаўнікі яго любілі і пахвальныя лісты яму давалі. І цяпер яны ў мяне ў рамах на сцяне вісяць. Ну, вядома, усякаму люба ў дзіцяці шчырасць бачыць, а ён і вырас, да такі і застаўся. А чаму ж яму ў нас не жывецца? Ды нельга, матухна. Паступіў он да вас у кантору бухгалтарам, стаў у справы ўнікаць і бачыць, што гаспадара ашукваюць. Ну-ну. Яму б маўчаць, а ён разважаць пачаў. Ну і што з ім зрабілі? Все пачалі смяяцца, жарты ды свавольства строіць, асабліва Никандра. Гаспадару сказалі, што ён у справах не разбіраецца, кнігі блытае. Ну, і адцёрлі яго ад справы і зрабілі камедыянта. Трэба мне схадзіць па нашай справе. Варажбіта я знайшла. Няўжо варажбіта? Варажбіт не варажбіт, а слова знае. Ці не дапаможа ён маёй Паліксене? Всё яго ў Маскве не было. Убачыла яго 3 дні назад, дык узрадавалася. У кустах паказваецца садоўнік Глеб Меркулыч. Ён штосьці шукае. Меркулыч, А, ты б мяшок з яблыкамі схаваў куды далей, а то з кустоў відаць. Сама пойдзе, ды заўважыць, барані Божа. Схавана. Ну, так яно лепш. А ты адкуль ведаеш, што ён з яблыкамі? Можа, там у мяне жэмчуг насыпаны? Да не жэмчуг, бачыла я. А, панюхала. Ну і цікаўная ж ты. Цябе ж берагу, Меркулыч. Не трэба, я сам себе паберагу. О, каб у сад акрамя мяне ды гаспадароў нікому ходу не было. Ну, быў бы я вінаваты, а то усілякі ходзіць, значыць, з мяне сыскивать няма чаго. Толкуй з табой. Каму патрэбны вашы яблыкі? Хоць пасваволіць хто, ну, десятак, многа два за ўсё лета. А ты мешкамі цягаеш. Я вінават не застануся, ты не сумневайся. Да, мне што? Заходь да мяне, калі пойдзеш да варажбіта. А, это пойду ўжо. Там што не выйдзе, а паспрабую гэтую варажбу. О, здаецца, сама ідзе. Эй, пойдзем за вароты, пастаім, паталкуем. Феліцата і Зыбкіна выходзяць. З процілеглага боку ў сад уваходзяць гаспадыня дому старая купчыха Маўра Тарасаўна Барабошава і маладая бойкая на язык яе ўнучка Паліксена у ружавай сукенцы з букетам кветак. Няўжо, миленькая моя, як я захачу, так яно будзе. Ніхто, акрамя мяне, не мае права ў доме загадываць. Ну и загадывайте, но кто же вам не дает? І загадываю, миленькая, і ўсё робіцца по-моему, як я захачу. Ну вось, загадайте, каб солнце не светило, каб ночь была. Што ты мне глупства гэтае гаворыш? Хіба я магу, калі гэта воля Божая? И много чего вы не можете. Так ужо, вельмі вы про сябе высокай думкі. Што б я не думала, а ўжо знаю напэўна, што ты ўся ў маіх руках. Вось всё, што захачу, тое і зраблю над табой. Значит, вы уяўляеце, што маё сэрца вас паслухае. Каго загадаеце, таго і будзе кахаць. Гэта яшчэ што за каханне такое? Ніякага кахання няма. І без яго, миленькая, пражыць можна. Я жыла, не ведаючы кахання. І табе не трэба. Раней так разважалі, а цяпер ужо зусім іншыя погляды. Нічога не іншыя. І цяпер усё адно і тое ж. Таму што жаночая прырода ўсё такая ж. І парадак усё той жа. Раней вам волі не давалі, сцераглі ды бераглі. І цяпер разумныя бацькі сцерагуць ды берагуць. Ну і сцеражыце, ды толькі добра. Бачу я, Меркулыч, што табе ў нас жыццё абрыдла. Добрае месца не па табе, дык шукай сабе такога, дзе рабіць няма чаго, ды за прапажу не караюць. Азірніся добра, што ў нас в садзе? Дзе ж яблыкі? Быццам Мамай са сваёй сілай прайшоў. Ці многа засталося? А, страты ёсць, Маўра Тарасаўна, гэта бачу я. Гэта праўда ваша. У вас вока на гэта пільнае, залатое вока. Страты ёсць, гэта так точно. Яблыка усцерагчы не можаце, а хочаце? Пачакай, Глеб, пачакай. Да цябе чарга пасля дойдзе. Гэта ты што ж, міленькая? З кім так размаўляеш? Сама з сабой. Да я ўжо і забылася, што сказала. Ты не засмучайся, што забылася. Я буду памятаць. Будзеш ты сядзець дома пад замком аж да вяселля. Да якога вяселля? А вось, калі я знайду табе, міленькая, такога жаніха, які мне падабаецца. А калі знойдзеце такога, які вам падабаецца, дык самі за яго і выходзьце, а мне няма патрэбы. Ужо выбачай. Патрэб тваіх мы разбіраць не будзем. Аддадзім за каго трэба. Бывае, што і уцякаюць з дому. Уцякаюць, у каго прывязкі няма. А мяне што ўтрымае? Прыданае багатае. Пашкадуеш, міленькая, не кінеш. Ды вось што. Ужо вельмі ты разгаварылася. А птушка ты яшчэ невялікая, і непрыстойна мне на цябе шмат слоў траціць. Мне распарадкам доме кіраваць, а не лясы з вамі тачыць. А ты мне ўцёкамі не пагражай. Калі замкі ў нас старыя дрэнныя, дык слесар нам па знаёмству новыя зробіць, крапчэйшыя. І вы мне замкамі не пагражайце. Хто захоча з няволі вырвацца, той сабе дарогу знойдзе. Куды ж гэта? А ў магілу. Паліксена выходзіць. Ну, міленькая, не адразу туды падасіся. Падумаеш раней. Дзе ж, Меркулыч, яблыкі? Яблыкі, гэта так, як я цяпер заўважаю, іх павінна быць больше, змяншэнне ёсць. Да чаго змяншэнне? А вось што, васпані Маўра Тарасаўна, я іх пільнаваць прыстаўлены. Ну так ты, з цябе і патрабую. Дазвольце, я іх пільнаваць прыстаўлены, дык вы сябе супакойце, я вам злодзея злаўлю. Даўно табе трэба было здагадацца. Ды ты, бадай, далёка шукаць будзеш, дык не хутка знойдзеш. Ці не пашукаць нам самім бліжэй? Я вам злодзея прыстаўлю, таму мне таксама слухаць такія словы ад вас. Ой. Ну, паклёп терпіш, міленькі, дарма пакрыўдзілі. Што хочаце, гаварыце, на ўсё ваша воля. А толькі я вам вот што скажу. Нам без унтера ніяк нельга. Якога, міленькі, унтера? На што ён нам? А каля варот паставіць. Старожка ў нас новая пабудавана, вось ён тут і павінен існаваць. Дворнікі ў нас ёсць. А ну што дворнікі, мужыкі, адно слова. Ундер ундерам. Это наша справа, а я с тобой аб яблыках толкую. А злодзея вы не турбуйцеся, я вам знайду. Я яго падпільную. Не для вас, а для сябе пастараюся, таму што гэты злодзей павінен мяне апраўдаць перад вамі. Вам крыўдна, гэта бачу, я бачу. Але аднак і мне такая непрыемнасць, гэта хоць каму. Ты ад непрыемнасці бадай. Ну, ужо не ведаю, ці перанясу. Я вам наперад дакладваю. Вунь, гаспадар у сад выйшаў. Да Маўры Тарасаўны падыходзіць яе сын Амос Панфілыч Барабошаў, суправаджаемы прыказчыкам Никандром Мухаяровым. Маменька, у мяне дрэнны настрой. Не ў настроі. Маменька, у мяне сёння дрэнны настрой. Ужо чула, міленькі. Што далей будзе? Усё так і будзе у гэтым напрамку. Я не ў сабе. Ну, мне да гэтых тваіх меланхоліў справы няма. Таму што не боскае пакаранне, А за свае ж грошы у шынку дрэнны настрой сабе купляеце. Правільна, але пры ўсім тым і крыўда. Вось слухай, Амос Панфілыч, што табе маці гаворыць. Магу. Нельга ж, міленькі, ужо ўвесь розум прапіваць. Трэба што-небудзь, хоць крышачку для дому пакінуць. Я так сябе адчуваю, што розуму у мяне для дому даволі. Не, міленькі, мала. У цябе ў думках няма таго, што дачка нявеста, што я да цябе трэці год пра жаніхоў прыстаю. Вось праз гэтых самых жаніхоў у мяне і дрэнны настрой. Чаму ж так, міленькі? Будьце ласкавы, маменька, паслухаць. Я вам зараз дакладваць буду. Сусед Пустаплёсаў таксама дачцы жаніха шукае. Знаю, міленькі. Значыцца, нам трэба тую асцярожнасць мець, каб перад ім не канфузіцца. Пытаюся я яго, каго маеце на ўвазе? Фабрыканта, кажа. Я думаю, значыць, справа на адным узроўні з намі. Ударыць яму нас няма чым. Толькі пазней чую ад яго зусім іншы тон. Надоечы, сядзім з ім у шынку, п'ем мадэру, потым п'ем лафіт, шато-ля-роз. Новы гатунак. Змягчае ў грудзях і прыемныя думкі абуджае. Толькі ізноў зайшла гутарка аб гэтых жаніхах-мануфактурыстах. Вы, кажа, аддавайце. Справа добрая, вам такога і трэба, а я раздумаў. Чаму, пытаюся? А вось убачыш, кажа. Толькі учора сустракаю яго, едзе ў калясцы ўдваіх. Кланяецца даволі горда і вокам міргае на свайго кампаньёна. Гляжу, палкоўнік, сапраўдны палкоўнік, пры ўсім парадзе. Ай-яй-яй, міленькі. Як я на нагах устаяў, я не знаю. Колькі я віна выпіў з засмучэння. Шато-ля-роз не дзейнічае, ад мадэры яшчэ больш у жар кідае. Загадайце-ка, маменька, падаць халодненькага. Прахаладжацца пасля паспееш. Бачыла я. Сама бачыла, як да іх ваенны пад'язджаў. Што ж нам рабіць з Паліксенай? Раскашэльвайцеся, маменька. Камуфлет падрыхтуем. Да які такі камуфлет? Да іх у 7 гадзін пан палкоўнік прыязджае. І ўсе яны за паўгадзіны чакаюць каля вакон, вочы праглядваюць. І вось без чверткі 7 пад'язджае да нашага ганку генерал. Вось мы ім і пакажам. Ды дзе ж ты, міленькі, генерала возьмеш? У адукаваных сталіцах, дзе жывуць людзі цывілізаваныя, там на ўсякую справу можна майстра знайсці. Калі вам патрэбен гусь, вы едзеце в охотны рад, а калі патрэбен жаніх... Ну, само сабой, да свацяў. Да гэтага самага сасловія мы і звярнуліся. І знайшлі сапраўднага майстра сваёй справы. Никандра, як яна сябе адрэкамендавала? Толькі птушынага малака ад мяне не патрабуйце, таму што няма дзе ўзяць яго. А то няма таго на свеце, чаго б я за грошы не зрабіла. Адным чынам баба арол, з выгляду каралева, апранаецца ў аксаміт, ходзіць адважна, гаворыць з запалам, так што нават аж крыллі ад каптурак атрасуцца. Быццам яна некуды лецець хоча. І табе не страшна будзе, міленькі, з генералам размаўляць? А ў мяне размова свабодная. Быццам нешта льецца без усялякай затрымкі і з кім хочаш. Такі мне талент дадзен ад Бога, размаўляць, што нават усе здзіўляюцца. Па размове мне даўно трэба было быць у думе гласным ці галавой. Толькі ў мяне ў думках меркаванняў няма, і што да чаго гэта мне не дадзена, а звычайна размова, апрача сур'ёзнай, у мяне ўсё роўна, што бісер. Ды жартуеш ты, міленькі, ці напраўду? Заўтра развязка ўсіму будзе. Прыедзе свацце з адказам, і тады ў нас нарада будзе, які генералу прыём зрабіць. Нам хоць каго прыняць не сорамна. Наконт віна трэба заняцца грунтоўна, зрабіць выбарку з прэйскурантаў. Ды вось яшчэ што, не забыць бы. Трэба нам ундера да варот для ўсякага парадку. А цяпер у сувязі з такой падзеяй яно якраз дарэчы. Гэта справа вартая. Аб ундзеры я даўно марыў. Дык я загадаю пашукаць, ці няма ў каго слуг знаёмага. Маўра Тарасаўна выходзіць. З процілеглага боку ўваходзіць Зыбкіна. Яна нізка кланяецца і спыняецца на пачцівай адлегласці. Я да вас, Амос Панфілыч. Вельмі нават бачу. Чым магу служыць? Загадвайце. Наша справа кланяцца, а не загадваць. Наконт сынка. Што ж вы хочаце? Калі ён у вашай справе не патрэбны, так вы яго лепш адпусціце. У добрай гаспадарцы нічога не кідаюць, таму усялякая дрэнь спатрэбіцца можа. Да што ж яму ў вас сланяцца-то? У іншым месцы он пры справе можа быць. І зараз пры пасадзе знаходзіцца. Ён у нас замест Камедыянта. камедыянта. Ён павінен сваю справу рабіць, чаму навучаны. Яму сорамна быць на такой пасадзе. А калі гэтае званне для яго нізкае, мы можам зволіць яго. Сам плакаць аб ім не буду і іншым не загадаю. Дак ужо зрабіце ласку, адпусціце яго. З вашай размовы я раблю такі вывад, што вы грошы прынеслі па вашаму дакументу. А наконт грошай я вас шчыра прашу зрабіць ласку, пачакаць. Так, гэта па-нашаму пустая размова называецца. Размаўляць трэба тады, калі ў руках што-небудзь ёсць. А ў вас нічога няма. Значыцца, ўсе вашы словы толькі адна мара. Затым да прыемнага спаткання. І пастарайцеся быць здаровымі. Нікандра, які ў нас справы па канторы тэрміновыя? Затрымка ў карэспандэнцыі. Пабуджальныя пісьмы трэба падпісаць, таму што плацежы ў вялікім застоі. Скажы Платону Іванавічу Зыбкіну, каб усё, што экстраннае, сюды прынёс. Слухайся. Мухаяраў, пакланіўшыся, хутка выходзіць. Аднаго я баюся, Амос Панфілыч, як бы ён на вашы жарты вам не згрубіяніў. Бадай, што й крыўднае скажа. Ніяк не можа, таму што крыўда толькі ад роўнага лічыцца. Мы з каго жартуем, дык таму нават лаяцца дазваляем. Гэта для нас адна ўцеха. Нічога не зробіш. Трэба шукаць грошы. Зрабіце ласку, і калі дзе вельмі многа знойдзеце, дык і нам пакажыце. І мы ў тым месцы шукаць будзем. Май гонар кланяцца. Барабошаў застаецца адзін. Абыякавасць на яго твары гаворыць за тое, што яму ні аб чым не хочацца думаць. Яго пакой парушаюць Мухаяраў і Платон Зыбкін, які з'яўляецца з паперамі і чарніліцай у руках. Вялікія разумныя вочы юнака, добрыя манеры гавораць аб сапраўдным выхаванні Платона. Апрануты ён сціпла, але трымае сябе з чалавечай годнасцю. Карэспандэнцыя? Зусім правільна. А колькі пісьмаў, каб я не стаміўся? Падпішце без утомы, таму што толькі 5. Колькі чаго вы яго не пытаецеся. Ён калі лічыць, дык збіваецца. Не, я лічыць добра умею і цябе павучусь. Будьце ласкавы падпісваць, пасля палічым. Мухаяраў лоўка падкладвае яшчэ адну паперу Барабошаву так, што Платон не прыкмячае гэтага. Там раз, там два, тры, чатыры, пяць. Хо-хо. Я 5 падпісаў, а вось яшчэ. Я ж кажу, што лічыць не умею. Не маіх 5, 6-га я не знаю. Ну хто ж з нас каго ашуквае? Чыя гэта рука? Яго. А ты, Платон, не адмаўляйся. Нядобра. Дазвольце, я сваю руку знаю. Гэта пісьмо ў мяне ўкралі. Яно сюды не мае адносін, калі ласка, як я сам пра сябе. Гэта мой твор. Адсадзі назад, адсадзі назад. Ты мне сам яго аддаў? Значыцца, я маю права рабіць з ім, што хачу. Не, дазвольце, дазвольце, што я вам скажу. Вы, можа, не знаеце. Это ж не высокородно. Это нават даволі низко, Амос Панфил, чужие письма читать. Что для меня высокородно, что низко, я сам знаю. Ни у наставники, ни в гувернеры я тебе наймал. Амос Панфилыч, ну майте хоть сколько-нибудь спагады до людей. Значит, гэта табе будзе непрыемна. Да не то ж непрыемна. А для чуллівага чалавека это быццам пакаранне смерцю, калі з яго пачуццяў смеюцца. А ты хіба чуллівы чалавек? Мы, братец, до гэтай пары не зналі. Зараз Мы ўставім падвойныя вокны і будзем разбіраць твае пачуцці. А ў пусты дом падвойных вокон не ўстаўляюцца. Па вашых заслугах трэба было бы вам яшчэ па шыю ўзнагароды даць. Ну што ж, біцеся. Всё гэта вы можете, біцца, чужыя пісьмы чытаць. Але пры ўсім тым мне вас шкада. Вельмі вас шкада, такс. Чаму ж гэта такі жаль у вас? Таму што вы купец богаты, вядомы. А такія вашы ўчынкі, нават біцца хочаце. Ну дык што ж? А тое, што гэта ёсць вяршыня неадукаванасці і подласць у вышэйшай ступені. Выходзіць Маўра Тарасаўна. З-за кустоў сцэну назіраюць Паліксена і Феліцата. Калі ласка, маменька, вельмі вы дарэчы. Мы вам зараз пацеху наладзім. Будзем чытаць твор пана Зыткіна. Краса непараўнаная і душа душы маёй. Важна, аль да Зыткін. Ах, як гэта даволі подла, што вы робіце. Кахаць і пакутаваць. Вось што мне лёс прысудзіў. Нельга адкрыць душу, нельга выявіць пачуцці. І так я павінен маўчаць і моўчкі пакутаваць. А што ж гэта, міленькі, там напісана? А пісьмо аб каханні ад кавалера да паненкі. А які ж гэта кавалер? А вось рэкамендую. Чуллівы чалавек і неплацежаздольны даўжнік. Ён вінен мне па векселю 200 рублёў. На плацёж грошы не мае і ад гэтага самага упаў у пяшчотныя пачуцці. Да каго ж гэта ён, цікава было? І вельмі нават цікава. Чуеш, Зыбкін, нам з маменькай вельмі цікава ведаць прадмет твайго кахання. Дык будзь ласкаў, браціц, растлумач нам. Ну ці мала што каму цікава? Не, ўжо хопіць з вас. Я так, сам для сябе пісаў. Да ты зубы не заговаривай, говори просто. Скажы, міленькі, скажы. Вось і пасмяемся ўсе разам. Усё ж такі пацеха. Памру, не скажу. А ён зараз, маменька, скажа. У мяне ёсць на яго талісман. Бачыш свой вексель? Калі скажаш, год буду грошай чакаць. Мала гэтага, ну, парву, калі хочаш. Жылы з мяне цягніце, не скажу. Ну, дык наракай сам на сябе. Зараз пішу выплату. 25 рублёў табе на месяц. Стаўлю бланк без забароты да мяне. Перадаю вексель даверанаму майму. Бачыш? Ну што ж, ваша воля, аддавайце каму хочаце. Никандра, заўтра прадстаў вексель, атрымай выканаўчы ліст і апусці яго ў яму. Як у яму? На што? Пасядзі, там не сумна. Мы цябе наведаваць будзем. Маўра Тарасаўна, злітуйцеся. Мне ж трэба працаваць, маменьку карміць. Нічога, міленькі. У багацці жывучы мы Бога зусім забылі. Жабракам мала дапамагаем. А тут будзе ў турме свой чалавек. Усё-такі ўспомніш у свята. Завязеш калачык, тое, другое. На душы лягчэй. Ну, пакарыйся, браціц. Ну, у яму, дык у яму. Але толькі я цяпер разлютаваўся. Які ты, міленькі, дурны. 200 рублёў для вас вялікія грошы. Хоць бы маці пашкадаваў. Відаць, небось, якая-небудзь звар'яцелая або мяшчаначка забытая. Добрая дзяўчына з багатай сям'і цябе не пакахае. Ну што ты за чалавек на белым свеце? Нічым я не горшы за вас. Во што. Я малады чалавек. За сваю адукаванасць я асабісты пачесны грамадзянін. Не, ты не асабісты, а ты лішні. Вось гэта правільна, што ты лішні. Не, гэта вы лішні, а я патрэбны. Я вучоны чалавек. Магу быць карысным у грамадстве. Я патрыёт у душы і на справе магу давесці. Які ты можаш быць патрыёт? Ты не маеш права вымаўляць гэтае слова, таму што гэта высокае і не табе зразумець. А я разумею. І вельмі добра разумею, што ўсякі чалавек, вялікі або маленькі, это ўсё адно, калі ён жыве праўдзіва, як належыць, добра, сумленна, высакародна робіць сваю справу сабе іншым на карысць. Вось ён і патрыёт сваёй айчыны. А хто пражывае толькі гатовае, розуму адукаванасці не мае, дзейнічае па свайму неўцтву з крыўдай і насмешкай над чалавецтвам, толькі сабе на пацеху, той мерзавец свайго жыцця. А як ты пра мяне разумееш, калі я не тое і не другое, і паміж іншым хачу быць сам па сабе? Ды гэта ўжо нельга. Толькі два гатункі і ёсць. Альбо патрыёт сваёй айчыны, альбо мерзавец свайго жыцця. У такім выпадку ідзі вон, і ты атрымаеш сабе па заслугах. А вось ён у мяне іншую песню запяе. Всё жыццё буду толькі гэту песню пець. Другую мяне ніхто не прымусіць. Аднак у мяне ад гэтых дурных спрэчак у горле перасохла. Маменька, пачастуйце халодненькім, не дайце памерці ад смагі. Пойдзі, міленькі, і я з табой вып'ю. Якое гэта віно расцудоўнае, калі яго піць з розумам. Бывайце. Пан Зыбкін, да спаткання у яме каля Васкрэсенскіх варот. Мікандра, праводзь яго з гонарам. Чаго вы радуецеся? Ну каго вы гоніце? Хіба вы мяне гоніце? Вы ж праўду ад сябе гоніце, вось што! Карыстаючыся тым, што ўсе разышліся, з-за кустоў паяўляюцца Паліксена і Феліцата. Няня, няня, Феліцата! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, што ён нарабіў тут, што ён натварыў? Гэта ж трэба гаспадарам у вочы так адкрыта. Феліцата, да слухай ты мяне. Ну чаго табе, чаго? Каб уначы, калі ўсе заснуць, ён быў тут у садзе, чуеш ты? Чуеш? Абавязкова. Што ты, што ты? Што ты, апамятайся? Тебе хочуць за генерала аддаваць, а ты бач, што выдумляеш. Я табе кажу, каб ён быў тут уначы, і нічога чуць не хачу. Ты мяне ведаеш. На што ён табе? Ён табе зусім не пад кадрэль. Ну, хаця б ён быў які саветнік. А то людзі кажуць, што ён нейкі лішні на белым свеце. Дык ты не хочаш? Гавары проста, не хочаш. Ну, на што гэта падобна, калі тебе за генерала? Дык вось што, ідзі і купі мне мыш'яку. Ай, ай, бацюхны, ай, што ты, грахаводніца. А калі не купіш, дык я сама знайду. Ай, гіну, гіну, гіну. Ось, калі маёй галоўцы канец прыйшоў. Перанясемся зараз у другі канец горада. Бедны, але утульны пакой у маленькай кватэры Зыбкіных. Направа акно, шафа з кнігамі, абедзены стол, на якім талерка з яблыкамі. Зыбкіна вышывае, сеючы ля акна. Уваходзіць Платон. Гатова. Цяпер чыст, малойчык. Усё залажыў, што толькі можна было. 7 рублёў не хапае, дык яшчэ гадзіннік застаўся. А як жыць-то будзем? А як птушкі жывуць? У іх грошай няма. Эх, толькі б доўг аддаць, і рукі будуць развязаны. Вось грошы хавайце, заўтра занесем. Ужо гэта першая справа доўг аддаць. Пятлю з шыі скінуць, апошняга не пашкадуеш. Бедна, гола, зато сумленне не мучыць, сэрца на месцы. Як гэта, маменька, прыемна, што ў нас з вамі думкі аднолькавыя. А ты думаеш, што ты адзін сумленны чалавек? Не, і я разумею. Калі браў, так аддаць трэба. А як я учора гэтай ямы спалохаўся. Ну вось, да хіба я дапушчу? Я апошняе плацце прадам. Мухаяру за табой шынка прысылаў. Нейкая справа ёсць? Трэба ісці. У яго многа знаёмых, можа, і работу праз яго дастану. Ідзі, ідзі, страты не будзе. Дома рабіць няма чаго. Ну, трэба пералічыць грошы, ды ў камод замкнуць. У дзвярах з'яўляецца Феліцата. Зноў здарова, суседачка. А, добры дзень, Феліцатачка, добры дзень. Садзіся. Ну, як справы? Па-ранейшаму? Ці што новае? Ой, ой, не гавары. Галава круціцца. Была ў Воржбіта? Была. Ездила за ім у Преображенское. Ледзьве довезла. Боялся, что дорогой развалится. Старенький. Трухлявый старый. Да вот я хочу просить тебе, притули ты его до раницы. Ну что ж, ничего, нехай ночуе. А где ж ён у цябе? Каля форткі на лаўцы сядзіць, адпачывае. Сила Ерофеевич, увойдите в покой. Покорно здорово, зараз зайду. Сила Ерофеевич его зовут. А сын у тебе где? По справе побег, недалече. А мне ён патрэбны. Ну, да я до тебе еще зайду. Дарэчы, яблочко у табе кулечек принесу. Уваходзіць Сила Ерофеевич Грозноў, адстаўны унтэр-афіцэр, у мундзіры, увешаны ордэнамі і медалямі. Ён стары, але стараецца трымацца бадзёра. Здарая, задая. Добрый день, Сила Рафеевич, добрый день. Гэта моя знаёмая Пелагея Григорьевна. Вось вы, Сила Ерофеевич, тут і начуеце. Покорна буду дарога. Покорна буду. Сядайце, Сила Сядай, Ерофеевич. сядай. Яблочко-те не будьте ласковы. Наліў. Белый налив, мягкие яблоки. Вось у Курску добрыя яблыкі. Бывал, напакуеш цэлы ранец. А, танные там яблоки. Танныя, дуж танныя. А почем десяток? Калі ў садзе, дык салдату дарма. А вось з іншых не ведаю. І на рынку таксама не купляў. Даже танные, вельмі танные. Ну, мне пора дадому бегчы. Во што, Сила Ерофеевич. Завтра, калі прыйдце, скажыце, што вы мой сваяк. Вас просто до мяне наверх і праводзіць з задняга ганку. Я скажу, кум. О. Я ўсё бывал так і з молоду. Калі трэба ўбачыць або вызваць каго, дык заўсёды кумам прыкідваўся. Ну, значит, вас вучыць няма чаго. Ну, на што вучоного вучыць? Там сам усе ходок. Да вы і зараз не вельмі, каб яшчэ мужчына брава, брава. А што ж я яшчэ хоць куды, я яшчэ ого-го, яшчэ малайчына. Но ўжо кумаўство гэта прайшло, няма ранейшага. Вось вы і паталкуйце. Вы, Сила Ерофеевич, раскажыце, у якіх бітвах біліся, праз якія страхі жахлівыя прайшлі, якіх каралёў, прынцаў бачылі. Вось у вас час і пройдзе. А я праз гадзіну забегу да цябе. Мне сын твайго трэба бачыць абавязкова. Абавязкова. Феліцата выходзіць. І рада б я вас паслухаць. Вельмі я люблю, калі страшнае расказваюць. Ну і пра каралёў, і пра прынцаў таксама цікава. Да на уме ў мяне не тое. Сваё гора адолела. А пра бітвы я ўжо дрэннай памятаю. Так. Даўно гад было. А раней добра расказваў, як Брагілаў бралі, на батарэі хадзіў. А вось цяпер забыўся. Я больш за 20 гадоў у чыстай адстаўцы. Жыць цяжка стала, за ўсё грош плаці. Да жыць-то інок можна было б, а вось доўг плаціць цяжка. Так, плаціць цяжка, пазычаць куды лягчэй. Я вось сабрала грошкі, каб доўг аддаць, а ўсё яшчэ не хапае. Да на пражыццё яшчэ трэба рублёў 30 пазычыць, а дзе іх возьмеш? У таго няма. А вось у другога ёсць, да не дасць. Вось у мяне, напрыклад, многа, а я і не дам. Да што вы гаворыце? А вось гавару, грошай многа, да не дам. А чаму ж? Да шкада. Грошы? Да не, вас. Да як жа гэта? А я працэнты дужа вялікія бяру. Скажыце, так на што ж яны вам? Вы, здаецца, чалавек адзінокі. Да прывычка такая. Выбачайце, а вы каму вінны? Купцу. Ах, купцу. А багатаму? Багатаму. Дык не плаціць. О, чаго бедаваць, вось яшчэ. А ці шмат вінны? Ды амаль 200 рублёў. Ух, 200 рублёў. Не, што вы завар'яцелі? Столькі грошай аддаюць. Да не, ні ў якім разе не плаціце. Так жа ён дакумент взяў. Ну, а ўзяў, дык чаго ж яму яшчэ? Узяў, дык і няхай глядзіць на дакумент. Так жа сына пасадзіць. Куды? У яму да Васкрасенскіх варот. А што ж, гэта нічога, няхай пасядзіць. Там добра, да, харч вельмі хваляць. Так жа сорамна, злітуйцеся. Не, да нічога, там і добрыя людзі сядзяць, паважаныя, да, компанія добрая. А беднаму чалавеку дык лепш і не трэба. Спакойна, кватэра цёплая, гатовая. А хлеб, у хлеб всё больш пшанічны. Ах, это так. Праўда ваша. Да толькі ж сына шкада. Так што ж яго шкадаваць-то? Пасядзі, да і зноў дадому прыйдзе. Грошы больш шкада, яны ўжо не вернуцца. Ну, а калі б у вас прапала, напрыклад, столькі грошай, ну, што б вы сказалі? Ой, барані Бог, звар'яцець можна. Вось бачыце, украдуць шкада, а сваімі рукамі аддаць не шкада. Да я смешна, дальбог смешна. Рукі па локаць адсячы трэба таму, хто сваё дабро сваімі рукамі аддае. Справядліва, кажаце, вельмі справядліва. А ўсё ж такі ў мяне сумненне. Чужыя грошы, пазычаныя, ну як іх не аддаць? А вы што, хіба іх на захаванне бралі? Ну, калі на захаванне бралі, ды яны у вас цэлыя, дык аддавайце. Дак вы не раіце аддаваць. Ты, господи, купец ад вашых грошай не разбагацее, а сябе толькі разавіце. Ужо як я вам удзячна. Жаночы розум, што зробіш, усяго ж не ўцяміш. А калі сын патрабаваць будзе? Ды што сын, сядзі вось усё тут. А брыды купцу за харч плаціць, ну і выпусціць, або к святу хто-небудзь выкупіць. Гэта бывае. Як гэта ўсё правільна, што вы гаворыце. Як правільна. Уваходзяць Платон і Мухаяраў. Гразноў сядзіць у кутку за шафай і павольна жуе яблык. Скажыце, калі ласка, я вас пытаюся. Ваш сын мае пры сабе які-небудзь розум? Не ведаю, як вам адказаць. Здаецца, Бог не пакрыўдзіў. Ну, і вучылі мы яго. Аднака адукацыі сапраўднай па бухгалтарскай часці я не бачу. Фальшывыя балансы табе пісаць? Не, ўжо гэта я рабіць не буду. Да не з вамі размаўляюць, а з вашай маменькай. Я даю яму работу, і вельмі цікавую. Баланс каштуе 100 рублёў. Я прапаную 150. А? Але ён не бярэ. Сумленне не прадам. Сказано, і не торгуйся лепш. Так які ж ты бухгалтер? Ад цябе зараз тваёй навукі патрабуюць, а не сумлення. Значит, ты не сваім таварам гандлюеш. Да ўжо годзе размаўляць. 1000 рублёў не возьму. Вось табе адказ. Ну, твоя дурасць пры табе. Я спрачацца не буду. Мы людзей знойдзем. У нас справа вось якога характару. Много грошай у кассе не хапае. Гаспадар выдаткаваў на свае забавы. Дык нам трэба баланс так адтушаваць, каб старая нічога разабраць не магла. З-за шафы паказаўся Гразноў. А што гэта у вас за арангутанг? Ой, які арангутанг, злітуйцеся. Гэта кавалер. Ваша нянька яго хоча да вас у вундзеры паставіць. Нішто сабе мужчына. Ён у розных баталіях бываў. Каралёў, імператараў, усялякіх прынцаў бачыў. Да хлусіць усё, нічога ён не бачыў. За гарматай ляжаў дзе-небудзь. Я добра бачыў. На малюнку? У натуры. Которага? Аўстрыйскага ранейшага Франца Іосифа. А які ён з выгляду? Малы, вялікі, тонкі, тоўсты, а? Вось і не скажаш? Не скажу. А калі скажаш, так і гавары, вось мы твою праўду і ўбачым. Ну, які? Які? Паважаны чалавек, не табе прахвосту раўня. Ага. Да, ну я пойду. Ну куды нам такога трухлявага? У нас не багадзельня, хіба для пацехі? Пацехі, вось пажыві, толькі я дык сам у багадзельню папрошуся. А я, дзякаваць Богу, яшчэ на сваіх харчах жыву. А ў Барабошавых цябе трымаць будуць цябе, не ведаю. А я жыць буду. А калі будзем жыць разам, цябе вас не прагоняць, дык ты мне яшчэ ў ногі кланяцца будзеш. Не дуж ты важная шишка, як я пагляжу. Да, бачылі, брат, мы не такія-то. Тьфу, ну. А я прихожу до вас на кшталт добродея. Даю вам работу, але вы не хочете. Значит, бываете. Між іншым, я вам не опекун. Мухаяраў пайшоў. Платон, задумаўшыся, стаіць ля вакна. Зразумелі, маменька? Ах, няма мне чаго разумець. Да і няма на што. Якую штуку гне? Самі ашукваць не ўмеюць, дык людзей наймаюць. Каго ашукваць? Старую Барабошаву. Якую работу знайшоў, скажыце? Да ты гэтую работу можаш зрабіць. Як жа не ўмею, калі я вучыўся гэтаму? Грошы дадуць за яе. Паўтараста паабяцаў. Мільёншчыкі мы. Мы не мільёншчыкі, але я, маменька, патрыёт. Звер ты, вось што. Чаго вы плачаце? Вы павінны хваліць мяне. Я вось апошні гадзіннік прадаў. Да ўжо я перадумала плаціць. Ледзьве ты мяне з панталыку не збіў. Якую недарэчнасць хацела зрабіць. Ну, як гэта разарыць сябе? Маменька, што вы? Што вы? Добра яшчэ, што знайшліся разумныя людзі, адгаварылі. Рукі па локаць адсячы, хто запрацаваныя дае. Маменька, маменька, дык жа мяне ў яму, у яму. Так, мой друг, паплачу над табой, да нічога не зробіш. Благаслаўлю і адпушчу. Маменька, дык жа з трыумфам мяне павезуць. У 10 экіпажах праводзіць будуць. Працэсію наладзяць, здзеквацца будуць. Толькі ж гэта ім і трэба. Ну, што зробіш? Ну, пацярпі ўжо, папакутай. Маменька, дык жа наведваць будуць, калачы прывозіць, усё з насмешкай. Ну, мякенькі калачык з чаем, хіба дрэнна? Ну, а пасля чаю што мне там рабіць? Боже мой, у праферансе іграць не умею. Панчохі вязаць толькі і застаецца. І гэта добрая справа, друг мой, всё ж таки не склаўшы рукі сядзець. Дык падрыхтуйце мне, маменька, нітак і іголак пабольш. Ды пабольш падрыхтуйце, маменька. Падрыхтую, мой друг, много, много Ад вас я, падрыхтую. маменька, прызнацца, гэтага не чакаў. Ніяк не чакаў, маменька. Зато я грошы будуць цалейшымі, мілы друг мой. Всё жыццё я, маменька, змагаўся з неадукаванасцю. Толькі дома ўцеху бачыў. І раптам які удар. Родная маці, такая самая, як і ўсе. Што як усе? Што як усе? Неадукаванасць? Зневажай, маць, зневажай. Да як я, маменька, адважуся зневажаць вас? Я не такі сын. А вось толькі вы такая самая. Зневажай, зневажай. Вось пасядзіш у яме, так небось разумнейшым зробіш. Што ж мне рабіць? Вакол мяне неадукаванасць. Акружыла яна мяне з усіх бакоў. Адольвае мяне, адольвае. Эх, пайду, кінуся і утаплюся. Не кінешся. Ну, вядома, маменька, не кінуся. Таму што гэта неразумна. А я вось што. Вось што, маменька. Гэта што яшчэ? Вершы буду пісаць. У вялікім засмучэнні заўсёды так робяць адукаваныя людзі. Якія гэта будуць вершы? На магілу юнака. А вам, маменька, чытаць ды слёзы ліць. Много, маменька, слёз тут вашых будзе праліта. Ой, много будзе. Платон садіцца на канапу, бярэ паперу і пачынае пісаць. Уваходзіць Феліцата з клуначкам у руках. Вась, я табе яблычкаў прынесла, на-ка. Пакінь нас на хвілінку. Мне трэба, Платон, два слова сказаць. Пра што гэта? Наша справа. Мы з ім толькі ўдваіх і знаем. Ай, ну, я пойду. Говорите. Говори, что хочешь, говори, абы нам на карысць было. Паслухай-ка ты, пераможца. Пачакай, не перашкаджай. Фантазія разыгрываецца. Кінь, кажу, неважную справу пішаш, не дзяржаўную. Я паслом да цябе. Нічога добрага цябе не чакае. У госці завуць. Што, калі? Зараз. Пойдзем са мной. Праводжу цябе ў старожку, пасядзіш там да ночы, а потым у сад, калі ўсе заснуць. Ну, як звычайна, тую ж каніцель будзем цягнуць. Эх, дык жа гэта пакута моя. Дык жа тыранства яна надо мной чыніць. Значит, трэба. Аказія такая здарылася. Ну што яшчэ гавары, не ўтойвай. Яе за генерала аддаюць. За генерала? Так. Да ты тут пры чым? Што ты супроць генерала можаш значыць? Эх, дзе ўжо там? Але хто ж гэтага чакаў? Ну дык пойдзем, відаць, развітацца з табой хоча. Ну, загадвае, дык трэба ісці. Вось яно жыццё ты маё. Адно гора не аплакаў, другое на плечы кладзецца. Адны вершы не скончыў, другія пачынай. Вось і павезуць нас у розныя бакі. Яе ў карэце з генералам венчацца, а мяне судовы прыстаў за каўнер і ў яму. О, відаць, Сіла Ерафеіч вярнуўся. У шынку быў з нашым з дворнікам ды садоўнікам. Пелагея Григорьевна, Пелагея Григорьевна, уціхамір ты яго, а сын твайго я з сабой павяду. Ідзем, ідзем, Платон. Няхай ідзе, свая воля не маленькая. Феліцата і Платон выходзяць. Уваходзіць Гразноў. Ён моцна п'яны. Валасы яго растрапаліся, шапка з'ехала на бок. Дзе ён тут, а? А хто ён? Ну, приказчик той. Вось няхай ён цяпер пагаворыць са мной. Я яго... Ён даўно пайшоў, Сіла Ерафеіч. Як пайшоў? Куды пайшоў? А ну, падайце яго сюды. Смеяться з Гразнова. А, вось я яму задам. Да дзе ж яго ўзяць-то? Не смеяться з мяне. Ах ты, малакасос ты! Что ты, кто ты? Ну что ты? Ты ведаешь, что такое Гразнов? Сила Гразнов! Гразнов герой! Одним словом, пришел, убачив, ну і відомо. А які справи Гразнов робив, які справи, тільки розуму недоступно. Ах, скажите, коли ласка. Да не, молодый Гразнов, ну так відомо не цяпер. Ага, ах, як гэта все цікава. Ой, была жанчына, красуня. Только давно было, перед турецкой войной, тогда турка взбунтовался, а мы его били за это, ух, как били, гром победы, раз, давай, ура! О, вось які Гразнов. Ну и что ж гэтай жанчына, Сіла Ерафеіч? Вось и покахала яна Гразнова. І меў Гразнова дае усялякія харчы, грошы. І паслалі Гразнова пад турку. І ледзьве яны тады з гора не памерла, так, ледзьве. Ну, у чым душа засталася трымацца? Ну, а далей-то что было, Сіла Ерафеіч? Ну, толькі памерці яна не памерла, а выйшла замуж за багатого купца. Дуже закахаўся. А, такая была красуня. По всей Москве одна. Первая красуня в Москве. Ось, и такая покахала Гразнова. О, ось он який. О, ось який был Гразнов. А ўжо пасля вы гэтую жанчыну не бачылі? Да не. О, тут такая история была. Такая история, что и думать не придумаешь. Уже будьте настолько ласкавы, расскажите все до конца. Вось пришел я в Москву на побывку. Доведался, что яна замужем. Распытался, як жыве, дзе жыве, и иду да яе. Дом княжеский палац. Мужа ў той час дома не было, дык прывялі мяне просто да яе. Як убачыла яна мяне, пачала кітацца, дужа ўжо спалохалася. А муж яе ў вялікай строгасці трымаў. І грошы яна мяне суе, і пярсцёнкі здымае з рук, аддае, аддае. А я ўсё беру, беру. Дрожыць, вся колотится, так и на стены кидается, да. А мне весело, да. Раза три я так приходил, да и травил. Ну и пачаў я ўжо развітвацца. Трэба было мне ўжо ў полк ісці. А я на себе ад радасці не памятаю, што спакойна будзе. І што ж тады я з ёй зрабіў? Узяў я з яе такую самую страшную клятву, што калі яна гэную клятву не стрымае, дык разарве ўсяго чалавеку. А клятва гэта была ў тым, што калі я вернуся шчасліва і штось запатрабую з яе, каб усё было. Ну, а на што мне? Так палохаў. І клятва гэта была вся пустая. Так, словы безглуздыя. На моры, на океане, на острове, на буяне. Выгнаць мяне трэба было тады, а яна ўсур'ёз. Во, вось ён які гразнова. А ён смеяцца з мяне. Дзе ён? Ну, давайце мне яго сюды, давайце сюды. О, маленькая. Клаліся б вы, храбры воін, адпачываць. Зарубілі? Білі, білі. А, ну, цяпер адна справа спаць. Вось сюды, на канапку, калі ласка. Гразноў кладзецца на канапу і падымае рукі. Цару небесный, утешителю души, силой и везде все исполняя. Настала ноч. Серабрыстае святло месяца залівае сад Барабошавых. Меркулыч стаіць ля куста, пад якім ён схаваў мяшкі з яблыкамі. Якая ўсё з года ў год перемена ў Маскве. Зусім іншае жыццё пайшло. Бывала, у купецкім доме у 9 гадзін гаспадары ўжо другі сон бачаць. Дык для слуг які быў прастор. А цяпер вось 10 гадзін, а ў нас яшчэ не вечералі, яшчэ прохлаждаюцца, па садзе бегаюць. Ну а што доброго, толькі слугам перашкода. Вось мяшкі з яблыкамі колькі часу валяюцца, ніяк з двара не звалачэш, не знойдзеш хвіліны за вароты вынесці. То сам тут блытаецца, то сама сланяецца. Таксама ж і нам адпачынак патрэбен. Вось занёс бы яблыкі і спаць, а то чакай, калі яны уціхамірацца. На дарожцы з'яўляюцца Маўра Тарасаўна і Феліцата. Я вось, Маўра Тарасаўна, злодзея вам прыстаўлю, што я вінаваты ўжо за не, наўрад. Меркулыч хаваецца за кустамі. А Мос Панфілыч даўно паехаў. Ды ён, матухна, дома. Што ж так забавіўся? Адным чынам прахарчаваўся, матухна. Ты с приказчиками-то, миленькая, дружбу водишь. Дык што гаворыць? Ты мне як на споведзі. Да што ўжо, матухна, дрэнь справы, дрэнь. Гандель дрэнны, значыцца. Ды што гандель? Які не ёсць, і калі сёння з выручкі 1000, заўтра 2. Ды гэтак паступова выграбаць, ці многа прыбытку застанецца. А тут самім плаціць даводзіцца, а грошай няма. Вось чаму і нуда. І ўжо такога лёгкага духу няма, каб пагуляць вабіла. А ці многа Амос Панфілыч на сябе ўзяў з выручкі? Кажуць, 1025 за кароткі час. Ну што ж, миленькая, нехай. Мы люди богатые, один сын у мяне, каму ж і жыць? Да што ўжо, толькі б даў бы Бог здароўя. Яшчэ, можа, што ведаеш. Дык ужо кажы, калі пачала. Платона дарма пакрыўдзілі, во што. Ён гаспадарскую выгаду сцярог. І такія кнігі пісаў, што іх усё адно, як у люстэрку, адразу відаць, хто і як скруціў. Вядома, такія людзі каштоўныя. Зато і ўзненавідзелі. Але калі грубіяніць, дык жа аднаго дня цярпець нельга. Ды, ваша справа, мы меркаваць не смеем. Маўра Тарасаўна і Феліцата ўваходзяць у дом. З глыбіні сада выходзяць Барабошаў і Мухаяраў, абодва яны п'яныя, па садзе ганяліся за катом. Чу такое, Никандре? У нас у касе грошы ў непатрэбнай колькасці. Такая выручка, Амос Памфілыч. Нічога не зробіш. Мне патрэбна 2000 на мае забавы і раптам сюрпрыз. Выплаты былі, тэрміны падышлі. У такім выпадку дыскантуй. А? Дзе загадаеце? Никандра, Никандра, ты мяне здзіўляеш. Иди, братец, по Ильинцы, налево один банк, направо другие. Так-с, это точно-с. Вось калі б вы сказали, иди по Ильинцы, налево один шинок, направо другі. У адным закажы паўтарачны штоф, у другім закажы порцию солянки, дык усё гэта здзейсніць можна-с. А вось калі заходзіць у банкі, дык гэта адзін мацыён і больш нічога-с. Ну, значит, я буду вучыць цябе, калі ты справы не разумееш. Патрэбны грошы, працэнтаў не шкадуй. Дыскантуй у прыватных рук, з інтарэсантаў. Усё гэта мне даўно вядома-с, але ў прыватных руках 1,5 копейкі ў месяц за добрыя-с. А за нашы? Ні копейкі-с. Атрыманне прадбачыцца? Так атрымання многа, толькі атрымаць нічога нельга-с. А плацежы? А плацежы заўтра, паслязаўтра і яшчэ праз тыдзень. Якая сума? 1000 больш за 30. Чакай, пачакай. Ты, братец, павінен больш асцярожна. Ты мяне забіў. У Маўры Тарасаўны грошы вольныя-с. Але на яе сундуку замок вельмі тугі. Так давядзецца пакланіцца. Яна любіць, каб ёй у прысядку кланялись да сырой зямлі. І зусім не сорам. Таму маці. Храсткі ў мяне зараслись. Гібкасці, братец, ранейшай у сабе не знаходжу. Яно так. Вырабляць гэты самы па даволі цяжкавата. Але пры ўсім тым абысціся без іх, ну, ніяк нельга-с. Вяртаецца Маўра Тарасаўна. Ты дома, миленький? Чым же гэта растлумачыць, што тебе дома ноч заспела? Салаўіны час прапусціў. Салаўіны час толькі да Петрова дня-с. Ужо ці здароў ты? А хваробы ўва мне ніякай. Толькі уздыханне частае, а таму ў грудзях цісне. Ці не ад віна? Ты б яму крышачку адпачыць даў. Віно мяне не бярэ. А калі якая і шкода ад яго здарыцца, дык толькі тыдзень перачакаць і ў сярэдзіну цап-цапарэль прыймаць, усё парай і выйдзе. І зноў можна спачатку колькі хочаце. Хутчэй я магу засмуціцца ад непакою. Што ж цябе, миленький, непакоіць? Курсы слабыя. Никандра, як на Лондон? 29,6. А дысконт? Прыступу няма. Ды на што табе Лондон, миленький? Да Лондон, маменька, будзе ў баку. Але ад дысконта ў нас вялікія страты. Грошай наяўных у касе няма. Куды ж яны падзеліся? А я на іх зрабіў спекуляцыю у кампаніі з адным негацыянтам. Адкрылі натуральны цукровы песок. Дык мы купілі партыю. Як так? Натуральны? Ну, па берагах рэк. А як жа ён не растае? У нашай вадзе гэта так, растаяць павінен. А гэта у чужых землях. Никандра, дзе мы яго знайшлі? У Бухарэсце. Там такія рэкі, што ў іх ніколі вады не бывае. Дык ты з барышом будзеш, миленький. Так, маленька, барышы будуць значныя. Але ў сучасны момант ёсць плацежы і патрэбны наяўныя грошы, а іх у касе няма. Так бы ты і казаў, што патрэбны грошы, а цукрам бы не падсалоджваў. Пойдзем, миленький, у пакоях паталкуем. Ды векселі, все рахункі мне прынясіце. Я хоць малапісьменны, а разбяру што-нішто. Никандра, захапі усе патрэбныя дакументы. Калі ўсе пайшлі, з кустоў выходзіць Меркулыч. Ён аглядаецца па баках, прыслухоўваецца. Ну, ледзь-ледзь іх вынесла. Цяпер мяшкі на плечы, Адзін па аднаму ды каля агарожы, па халадку дык яно люба. Хоць і цяжкія, о, па асьміне будзе ў кожным, ды свая ножка не цяжкая. Нечакана паяўляюцца Паліксена і Феліцата. О, во, яшчэ прынесла, ну проста гора, што на вас спакою няма, паўночнікі, далі Бог паўночнікі. А табе што за клопат? Ну ўжо і дом, трапіў я на месца. Не грашы, чаго табе мала? Заўсёды сыт, п'яны, хоць не кожны дзень, дык праз дзень акуратна. Вы доўга будете гуляць? Ты што, сторожам ці што пры нас прыстаўлены? Я пры яблыках. Ну і гаварыць-то табе няма чаго, ішоў бы спаць. Расцудоўная справа. А значыць, я вам перашкаджаю. Ды што ты тут тырчыш? Што за прыемнасць глядзець на цябе? А можа, ты мне перашкаджаеш? Ведаеш ты гэта? Ну, чаму не ведаю? Прамудрасць невялікая. Бяры мяшок і валачы, куды табе трэба. Мы і бачылі, ды не бачылі. Ды ў мяне іх два. Ну, па-другі, пасля прыйдзеш. А, ну вось гэта справа іншага характару. Ну, давай, давай. Так бы і гаварыла. Ну, Да, па-вашаму. ідзі. Ну, дзе ж ён? Пачакай, не адразу. Дай садоўніку прайсці. Ён у мяне ў старожцы сядзіць, чакае. Якая ты мілая, добрая. Ну, як уж і дзякаваць табе не ведаю. Вось будзеш генеральшай, не пазбаўляй сваёй ласкі. Ты мне на лоб галун нашый. Ну, годзе глупства малоць. Ідзі, ідзі. А куды ісці? Чаго? Мы яму сігнал падамо. Што там у цябе? Што, пакажы. А што ты, што ты, што, што? Табе якая справа? Ну, тэлеграф. Як тэлеграф? Які? Ну, які тэлеграф, ды які тэлеграф? Адстань ты. Ну, кацянё. Вось я яму хвост прыцісну, яно замяўкае, а Платон пачуе і прыйдзе. Вот так яму сказана. Як гэта ты ўсё выдумляеш? Эй, ой, твае капрызы выконваць усяму навучышся. На ўсё іншае падазрэнне ёсць. Ці стукне што, ці сабака забрэша, могуць выйсці з дому, падумаюць чужыя. А на кошку якое падазрэнне? Яна хоць разарвіся. Ці мала іх па дрэвах ды па хатах мяўкае. Уваходзіць Платон. А, ну вось, вось і пагутарыце. Наце вам па яблычку, каб не сумна было. Феліцата ідзе ў альтанку, садіцца на лаўку, схіляе галаву і паступова засынае. Добрый вечар, Платоша. Добрый вечар. А ты ісці не хацеў, я чула. Ты што мне тут рабіць? Я апошні раз вам утеху, а сабе пакуту раблю. Дык майце хоць якую-небудзь літасць. Я і так лёсам сваім пакрыўджаны. Як ты можаш скардзіцца на свой лёс, калі я цябе кахаю? Ты павінен за шчасце лічыць. Ды дзе ж яно, ваше каханне? А вось я табе зараз дакажу. Сядай. Толькі ты далей ад мяне. Паліксена і Платон садзяцца на лаўку. Ну вось, слухай. Слухаюсь. Я цябе пакахала. Пакорна вам дзякую. Можа быць, ты і не варты таго? Ды, напэўна, не варты. Лепш бы вы не кахалі, мне б спакайней было. Не, гэт я так, к слову, каб ты больш адчуваў. А я цябе кахаю, кахаю і хачу даказаць. Ну, даказвайцесь. Миленький ты мой, хорошенький, вось так бы вось і з'ела цябе. Толькі ты не прысоўвайся, сядзі ціха. Пры такіх жа вашых словах ціха сядзець немагчыма. Не-не-не, адсунься, адсунься. Вось так. Як бы я расцалавала цябе, мой миленький. Ну, хто ж вам перашкаджае? Зрабіце такую ласку. Не, гэтага нельга. Вось бачыш, бачыш, што я цябе кахаю? Вось я і даказала. Эх, толькі на словах. Так, на словах. А як жа яшчэ? Ну, цяпер ты мне гавары такія ж словы. Не, ўжо я іншыя-с. Ну, якія хочаш, толькі хорошыя, прыемныя, а я вочы заплюшчу. Ужо не ведаю, ці прыемныя вам будуць гэтыя словы. Толькі ад усёй душы. Ну, гавары, гавары, я чакаю. Не толькі кахання, а ніякага пачуцця сапраўднага і ніякай жаласці ў вас няма-с. Дык хіба ж гэта ў мяне не каханне? Што ж гэта такое? Балаўство адно, толькі капрыз свой цешыць. І адна ў вас прырода за мост Панфілычем. Вось што я заўважаю. Вядома, адна, калі ён мой бацька. І адна ў вас уцеха здзеквацца з людзей і тыраніць. Вось вы уяўляеце, што ў вас ёсць каханне. А зусім наадварот. Гады падышлі. Прыйшоў такі час, што вам пара гэтыя словы аб каханні гаварыць. Вось вы выбіраеце каго больш ціхага, каб ён сидзеў ды слухаў вашу гавору. Сядзі ён ціха, і не прысоўвайся блізка, і ніякай яму ласкі. Всё гэта вы беражэце суджанаму, некаму невядомаму. Знойдзе вам бацька дзе-небудзь у шынку, чорт яго ведае, якога вар'ята, і вы зараз жа яму на шыю кінецеся. Дзякуй Богу, дачакалася свайго сапраўднага. Як ты смееш? Дазвольце, ужо пасадзіце з сабой ляльку такую, ды выказвайце ёй свае пачуцці. Не адчуваць яна не можа, не пакутаваць не будзе. А вам всё адно-с. Як ты смееш такія словы гаварыць? Чаму ж не гаварыць, калі гэта праўда? А ты мне і праўду не смей гаварыць. Не, ўжо праўду я нікому не пабаюся сказаць. Самому лютаму зверу, льву, і таму ў вочы праўду скажу. А ён тебе разорве. А няхай рве. А яму скажу, ну рві мяне, рві. А праўда ўсё-таки на маім баку. Не за гэтым я тебе звала. Так, не за гэтым вы мяне звалі, да за гэтым я ішоў. Эх, каб я вас не кахаў, дык не гаварыў бы. А то я вас кахаю, і за гэтую самую дуру згіну. Мне б даўно ўцечы трэба было, а я ўсё на вас, на вашу прыгажосць любаваўся. Куды ж вы прысоўваецеся? Не твоя справа. А цяпер вось з дома выгналі, да яшчэ ў яму заўтра павязуць, відаць. Ну, вось вы ўжо зусім блізка. Ах, пакінь ты мяне. Я так хачу. Гэта моя справа. Але я ж жывы чалавек, я ж не статуй каменны. І вельмі добра, што жывы. Я ж нічога табе не кажу, нічога не забараняю. Так, вось так-то лепш, куды больш высакародна. Вось так я тебя кахаю, чула ты? А ад цябе што бачу я? Дык як жа мне кахаць цябе? Навучы. А вось ты адчуй каханне добра, дык ужо сама здагадаешся, што табе рабіць належыць. Паліксена асцярожна кладзе галаву на плячо Платона. Што ж ты са мной робіш? Скажы на ласку. Пачакай, пастой, не чапай, не перашкаджай мне. Я думаю. Удалечыні паказаўся Меркулыч, які вяртаецца за другім мяшком. Убачыўшы Платона і Паліксену, ён, відаць, змяніў рашэнне і хутка накіраваўся да дому Барабошавых. Я цяпер ведаю, што мне рабіць. Я надумала. Я скажу заўтра бабцы, што кахаю цябе, і акрамя цябе ні за каго замуж не пайду. Вось гэта з твайго боку высакародна. Толькі ад бабкі ніякага высакародства чакаць нельга. Яна абавязкова подласць якую-небудзь выдумае. Скажу, калі не хочаце пакрыўдзіць мяне, дык дайце прыданне. А то і не трэба. Я і без прыданага, толькі б за яго. Эх, вось гэта па душы. Толькі ты, відаць, не вельмі рад? А казаў, што жывы чалавек. Ты што я? Ты як я? Я сапраўды не знаю. Ты бы хоць мне дзякуй сказаў за маё каханне. Ну, пацалаваў бы, ці што? Ось гэта ўжо я дуры. А як я тебе кахаю? Як я тебе кахаю? Вось калі ты сядзеў далёка, я так тебе не кахала. А цяпер, калі ты блізка, я, здаецца, усё для тебе. Усё на свеце. Ну, усё, што ты захочаш. Вось цяпер мне ў яму не так горка ісці. Ды забудзьце ты на ўсё, забудзьце. Знай ты ва ўсім свеце толькі мяне адну, твою Паліксену. Любы ты мой, хорошы. Убегае Меркулыч. Эх, Паліксена Амосаўна, дрэнна, вельмі дрэнна, нічога добрага няма. Вунь, цяценька з бабкай ідуць. Бяжы хутчэй, бывай. Бывай. Паліксена ўбягае ў альтанку. Платон накіроўваецца да кустоў. Ты куды? Ды пачакай. Ты што, ты звар'яцеў ці што? На што ты мяне затрымліваеш? Пусціць нельга, дудкі, брат. Ну, зрабі ласку, не губі ты Паліксену Амосаўну. А, е хата з краю, яна гаспадарова дачка, можа ў сад ва ўсякі час. А ты як сюды трапіў? Якой дарогай, а? Караул! Караул! Паяўляецца Мухаяраў і Барабошаў з ліхтарамі і палкамі ў руках. Следам за імі усхваляваная Маўра Тарасаўна. Што здарылася? Што здарылася? Я вам дакладваў, Маўра Тарасаўна, што злодзея прыстаўлю. Вось, калі ласка, злоўлены на месцы злачынства. Меркулыч бярэ з рук Платона яблык і ўрачыста кладзе яго на стол. Дык гэта Платон Зыткін. Ах, на словах ты, братец, патрыёт, а на справе ты фрукты крадзеш. Я не злодзей. У такім выпадку для чаго твае праменажы ў чужым садзе? Я не злодзей. Дык ты, міленькі, не красці прыходзіў? Ды не, кажу я вам. На што мне вашы яблыкі? Што ж вы на хлопца напалі? За што яго крыўдзіце? Ён не злодзей. Ён гуляць у наш сад прыходзіў, час прабаўляць. З кім жа гэта ты, міленькі, тут у садзе час прабаўляў? Ад такіх тваіх праменажаў можа быць страта для нашага гонару. У нас каменныя агарожы, жалезныя вароты на тое і пастаўлены, што ў нашай фаміліі ёсць улюбчывасць. Ужо ты не ўтойвай ад мяне. Я гаспадыня. Калі ёсць у доме такія гулёны, дык іх і суняць можна. Вяжыце мяне хутчэй. Я злодзей. Я па яблыкі прыходзіў. Я весь сад хацеў абакрасці. Не верьте ему! Не верьте ему! Ён да мяне прыходзіў. Маменька! Удар! О, пачакай, міленькі. Нічога асаблівага я тут не бачу. Гэта часта бывае. Зараз я всю справу разважу. Хто вінаваты, з таго мы сышчам. А на што нам дзяўчыну тут трымаць? І не прыстала ёй пустыя размовы слухаць, і адпачываць ёй пара. Ну-ка, варта пільная. Каму, каму, а мне ўжо будзе. Вядзі ты яе, кладзі спаць. Калі бяссонніца адолее, казачку раскажы. Нас разлучыць немагчыма. Ды на што вас разлучаць? Каму патрэбна? Толькі не зараз жа вас вянчаць. Вось ужо заўтра, што Бог дасць. Пераначуем, больш пачуем. А спаць-то табе трэба. Ды і яму пара дадому ісці. Бач, як ён у нас доўга загасціўся. Ідзі-ка, ідзі з Богам. Бывай, мой любы, я слова стрымаю. Маё слово моцнае. Вось такое моцнае, як я цябе цэлую цяпер. Ну, вось так-то, як мае быць, лепш і не трэба. Уже яшчэ пацалуйцеся. Пры людзях-то яно не так сорамна. Паліксена цалуе Платона і, горда ўзняўшы галаву, праходзіць міма разгубіўшыхся бацькі і бабушкі. Нябось хораша, салодка. Але калі вы мяне забіваць хочаце, дык зрабіце вашу ласку, хутчэй. Пачакай, ты яшчэ скажаш. Каб не было тут пустых размоў, я вам скажу, што і як тут адбылося. Выйшла Паліксеначка пагуляць увечары, ды застудзілася. І павінна цяпер бедная месяцы два-тры ў пакоях сядзець безвыходна. А там пабачым, што з ёй зрабіць. Хлопец гэты ні ў чым не вінаваты. На яго дарэмна сказалі. Яблыкаў ён не краў. Вось толькі ўсяго. Больш нічога не было. Так вы і знайце. Вельмі, вельмі вам удзячны. Нема за што, міленькі. Не ёсць за што. Рук не вязалі, а хлаблёй не білі, а толькі душу разбілі, а калецтва ніякага. Усё ў мяне адабралі, але толькі палітычна, делікатна. І за то і дзякуй, што хоць не дубінай. Ужо больш делікатна і палітычна нельга. Дачку дзяўчынку, багатую невесту, пры сабе цалаваць дазваляеце. І каму ж? Нікчэмнаму чалавеку, прагнанаму прыказчыку. Ах, дабрадзеі, дабрадзеі вы мае! Замучыць-то вы яе мяне замучыце, высушыце, у магілу ўгоніце, ды ўсё ж такі не па-ранейшаму. Значыць, наша ўзяло! Ура! Вось яно, праўду-то ў вочы гаварыць часцей. Як намнога супроць ранейшага часу вы больш адукаванымі сталі. А вось калі вучыць вас добра, дык вы хутка бадай зусім на людзей падобны будзеце. Раніца наступнага дня. Вялікая неўтульная сталовая ў доме Барабошавых. Мэбля дарагая, цяжкая. У цэнтры крэсла Маўры Тарасаўны. У сталовую ўваходзіць Феліцата і Гразноў. Вось гэта у нас сталовая, Сіла Ерафеіч. Вось буфет. Тут посуда, столовая белизна, серебро. А, много серебра-то. Пуды ляжаць, шафы ломятся. И старога, и новага даволі. Добра, у кого серебра-то много. Куды ўжо лепш. А вось гэта у нас пакоі нежилые. Гостиные, да еще другая гостиная, а там зала. А як подлога блещит. Кожны тыдзень натираюць, вось таму і блещыць. А вось пакой Маўры Тарасаўны. Бач ты, які пакой сабе. Вось і дастатак нажыла. Грошы свае, воля свая. Хто ж ёй забароніць? І сундук жалезны, відаць, з грашыма. З грашыма. А много грош там? Вялікія тысячи ляжаць. Вось, Сіла Ерафеіч, я вам усе наш пакой показала. А цяпер пачакайце ў маёй каморцы. Цяпер хутка сама прыйдзе. Калі трэба будзе, я вас... О, толькі вы ўжо нічога не забудзьцеся. Всё раскажыце. Да ну, вось яшчэ, мяне вучыць не трэба. Гразноў уваходзіць у каморку Феліцаты. Ой, якая ціш. Быццам у магіле. Звар'яцееш ад такога жыцця. Толькі прачнуцца, ды адразу як бы памерлі зноў. Раз пять дома абыдзеш, пыл сатрэш, лампадкі паправіш, толькі і работы. Слоняешься одна по пустых покоях, одуреешь зусім. Муха пролетит, и то чувать. В своей светлице появляется Поликсена. Ну да, меня загрызла. Месца не знайду. Ничего не зробишь, потерпи. Может, моя ворожба на корысть пойдет. Кто топится, той за бритву хопится. Сама бачишь, я рада для тебе у ниточку вытягнуться. Где ж ты была усю раніцу? Все клопоты, клопоты. И Платон тут? Тут. У мяне у каморцы. На всялякі выпадак я куражу не трачу. О, нехта позвонил. Ты иди, да себе, посиди покуль. Да чакай, бедова. Бог не без літости, казак не без счастья. Поликсена хутка выходит до себе. Уваходит Маўра Тарасаўна. Яна знімае шаль, якую прымае Феліцата, і моўчкі садзіцца ў крэсла. Стаміліся? Ніхто мяне не пытаўся. Мос Панфіл через два прыходзіў у город, ехаць збіраецца. Пачакай, не к спеху справа. Загадай сказаць ему, каб зайшоў праз паўгадзіны. Добра, матухна. Ты пошли до мяне Поликсену. Поликсена! Поликсена! Иди хутчэй. Бабка тебе клича. Поликсена нерашуче накіроўваецца да бабушкі. Ты, миленькая, без маёй волі сваім розумам аб сваёй галаве разважыла. Хіба так можна? Я пойду за таго, каго кахаю. Так, пойдзеш, калі дазволяць. Вы мяне прыданым папракалі, а я пойду за яго без прыданага. Возьмите сабе маё прыданае. Ты мяне, миленькая, ці не падкупіць хочаш? Не, я тваім прыданым не пакарыстаюся. Мне чужога не трэба. Яно табе адкладзена і тваё заўсёды будзе. Куды б ты не пайшла з нашага дома, яно за табой пойдзе. Толькі выхадаў табе немнога. Альбо замуж па нашай волі, альбо ў манастыр. Пойдзеш замуж, аддадзім прыданае табе ў рукі. Пойдзеш в манастыр, манастыр пакладзем. Хоць і памрэш, барані Божа, за табой же пойдзе. Аддадзім царкву на памін душы. Чаго вы мяне клікалі? Пагаварыць з табой. Зробім там і па-свойму, а пагаварыць з табой усё-такі трэба. Ну вось, Вы чулі маё слова? Чула. Можа быць, вы нядобра пачулі. Дык я вам яшчэ паўтару. Я пайду за таго, каго кахаю. Цяпер усякі павінен жыць па сваёй волі. Тваё цяпер і заўтра для мяне ўсё роўна, што нічога. Для мяне рэзонаў няма, мяне не тое, што ўгаварыць, у ступе стаўчы немагчыма. Не ведаю, як іншыя, а я сваім характарам нават вельмі задаволена. А ў мяне характар рабіць вам усё насупраць. І я сваім таксама задаволена. Так, миленькая, мы і запішам. Паліксена выходзіць. Некаторы час Маўра Тарасаўна сядзіць моўчкі. Але вось позірк яе спыняецца на Феліцаці, якая стаіць у кутку. Падыдзі сюды. Бліжэй. Ох, іду, іду, іду. Вінавата. Мне з тваёй віны не шубу шыць. Як жа ты не дагледзела? Ці, можа, і сама падвяла? Яна маладая, всё адна ды адна. Жаль мяне агарнуў. Ну, думаю, пагаворыць з хлопцам ды разыдуцца. А хто ж іх знаў? Відаць, сэрца-то не камень. Ужо вельмі ты жаласлівая. Ну, збірайся. Куды збірацца? З дому вон. У добрым доме такіх трымаць нельга. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вось выдумала. А яшчэ разумнай лічышся. Хто цябе разумнай назваў, і той дурань. 40 гадоў я ў доме жыву. Бацьку яе маленькім застала, ўсё добрае была. А цяпер раптам нікуды не варта. З гадамі, значыць, дурнець пачала. Да і ты не паразумнела, калі так нескладна гаворыш. Вінавата я. Ну, пабі мяне, калі ты гаспадыня. Гэта, по крайней мере, разумна будзе. А то на-ка, з дому ідзі. А хто ж за Паліксенай даглядаць будзе? Да вы яе тут зусім заморыце. Я учора, як мы з саду вярнуліся, у яе з рота карабок запалак вырвала. Хіба гэтым жартуюць? Хто захоча што зрабіць над сабой, дык не спыніш. А над усімі намі Бог. Гэта лепш, чым нянькі. А цябе трымаць нельга, ты дужа жаласлівая. Такая ўжо я з молоду. Не да адной да яе жаласлівая. Успомні маладосць, сама ўнучку пашкадуеш. Няма чаго мне ўспамінаць. Чыстая моя душенька. А ты забылася, відаць, як дружок твой нечакана наляцеў. Хто вартаваў? Я ад страху дык не менш за цябе калацілася ўсімі суставамі, каб муж твой не застаў яго тут. Да мяне пасля цэлы тыдзень ліхаманка трэсла. Было. Ды былём парасло. Я ўжо за гэты грэх і каяцца перастал. І салдацік гэты бедненькі даўно памёр на чужой староне. Ох, ці не жывы ён? Ніяк нельга яму жывым быць, таму што ўжо гадоў 20 за упакой яго душы падаю. Хіба можа гэта чалавек вытрымаць? А бывае, што і вытрымліваюць. Ну ты пустых гаворак не вядзі. Збірайся-ка па-добраму. Вось табе 3 дні тэрміну. Ну, я хоць зараз. Паліксену толькі і шкада, а тебе, прызнацца, не вельмі. О, матухна, вось ён. Хто ён? Сіла Ерафеіч твой. З каморкі Феліцаты выходзіць Гразноў. Выгляд у яго бравы, ён у вайсковай форме з медалямі і з ордэнамі. Здравия жадаю! Бацюхны, як ты? Хто цябе пусціў? Мяне не пусціць-то! Гразноў-то! Ды хто ж мяне ўтрымае, калі я Браілаў браў, на батарэі хадзіў? Ды як жа ты жывы? Я даўно, як ты ў паход пайшоў, цябе за упакой памінаю. Відаць, не дайшла моя грэшная малітва. Я дабрэйшы, чым ты. Я маліўся, каб Бог табе здароўе даў, каб нам зноў сустрэцца. Дык вось, і дажыў да радасці. Ну, кажы, не муч, чаго ты цяпер да мяне? А ты памятаеш клятву, Сваю клятву, страшную клятву. На моры, на акіяне, на востраве, на буяне. Маўра Тарасаўна спалохана апускаецца на калені. Ох, памятаю, памятаю, як яе забудзеш. Ну, чаго ж табе ад мяне трэба? А вось хачу стаць да цябе на кватэру. Выберу цябе гасцінны, як Элен, да і застануся тут. Цвікоў сцены наб'ю, амуніцыю развешаю. Ох, бяда маёй галованьцы. А сундук той жалезны да мяне ў пакой пад ложак пастаў. Ты адкуль ты, згубитель мой, пра сундук знаешь? Ого, Гразно ўсё ведае, ўсё знае. Варвар ты быў для мяне, варвар і застаўся. Да ну, не лазь, я жартую з табой. Дык грошай ці што табе трэба? І грошы мне тваіх не трэба, у мне свае ёсць. Нашто яны мне? Я адной ногой у магіле стаю, з сабой не возьмеш. Мне ўжо і зразумець цяжка. Чаго ж табе? Куток мне патрэбен, век дажываць. Куток дзе-небудзь у старожцы каля сабачай будкі. Ах ты, миленький, миленький. І спакой мне патрэбен. У сябе ёсць старая Фелісата, вось бы мне у нянькі яе. А я толькі што прагнаць яе вырашыў. Ды ну, ужо для мяне зрабі ласку. Ох, чаго ж я для цябе не зраблю? Всё на свеце абавязана. Яшчэ чаго ты, сірата горкая, ад мяне запатрабуеш? Яшчэ запатрабую, вось за тым і прыйшоў. Толькі ўжо немного і ніякай табе страты. Кажуць, табе унцер патрэбен. Так, миленький, шукаем мы унцера, шукаем. Дык вось, а на што ж табе лепш? Вось, я. А, значыць, і грошы вызначыць табе належыць. Ого, дык няўжо ж дарма. А я ўсюды добрыя грошы атрымліваю. Я ж, о, кавалерію маю. А ці многа з нас запросіш? 14 рублёў 28 копеек с половиной. Ну, ужо з нас возьми по знаёмству 12. Ух ты! 150! 150! Ну, 14, дык 14. 14, 14. Я пожартовала. Не 14, а 14, 28 копеек и полкопейки. И полкопейки не заступлю. А як харчы? Харчы у нас людскія добрыя. У свята гарэлкай частуем. Ну, а цябе дык Феліцата з нашага стала пакорміць. Феліцата! Феліцата! Чай гатоў? Гатоў, маткна. Даўно гатоў, даўно. Падай рому бутэльку. Пиражки вчарашнія. Ну, там што належыць. Слухаю, матка. А я разнасолы вас не люблю. Мне чаго-небудзь мякчэйшага. Так, состарыўся ты. Ох, як состарыўся. Кто? Я? Не, я еще малайчына, я еще куды хочаш. А вось ты ўжо душ слабая стаў, так, душ слабая. Што ты? Я яшчэ зусім свежая жанчына. А як жылі-то мы с тобой, а? Памятаеш, там, у Гаўрыкавым, каля Багаяўлення. Даўно гэта было. Шмат вады сплыло. Цяпер толькі мне і пагаварыць з табой, а як пасялюся у старожцы, дык ты, пані, а ваше степенство, а я просто так, Ерофеич. Уваходзіць Феліцата. Калі ласка, гатова. Ну, пойдзем, закусі, чым Бог паслаў. Калі хто запытаецца, дык скажы, каб тут пачакалі. Добра, матка. Маўра Тарасаўна і Гразноў выходзяць. Феліцата застаецца адна. Ой, як мне себе не хваліць. А? Добрай-то я заўсёды была. А розуму ў сябе нешта раней не заўважала. Усё здавалася мне, што мала яго. А цяпер выходзіць-то, што ў доме-то я разумнейшая за ўсіх. Ось дзіва, а? До старости дожила, не знала, что я разумная. Не, уже я теперь про себе инакш думать буду. Ух, якую силу зламалі. Яе і гарматай не проб'еш. А я вось знайшла на яе грозу. Феліцата! Феліцата, Платона пакліч. Добра, матухна, Платон зараз тут будзе. Платоша, патрабуюць? Красуня, утры слёзкі, выпаўзай. Уваходзяць Платон з каморкі Феліцаты, Паліксена з сваёй святліцы і спыняюцца ў дзвярах. З канторы паяўляюцца Барабошаў і Мухаяраў. Для чаго гэты кангрэс, нам цяжка зразумець. А я так по ўсяму лічу, што тут будзе для нас з вами нечаканы паварот. З свайго пакоя ў суправаджэнні Гразнова выходзіць Маўра Тарасаўна. Добрый дзень. Сядайце ўсе. Вось, миленькие мои, надумалася я парадак у доме завесці. Надумалася, ды і зрабіла. Першая справа. Каб парадак быў на двары, наняла я ундера. Амос Панфілыч, вось ён. Здрай, здрай, ваше степенство. Як завуць кавалер? Сила Ерофеев Гразнов, ваше степенство. Ундер у парадку. І нашивки мае, і кавалерію. Я яго ухваляю. Рад стараться, ваше степенство. Я табе, Ерофеич, увесь наш дом под нагляд аддаю. Глядзі ты за чыстотой на двары, за ўсімі слугамі, ну і за прыказчыкамі не пашкодзіць, каб раней дадому прыходзілі, каб уначы не сланяліся. А вы яго паважайце. Ну, цяпер на двары добра будзе, я спакойная. Цяпер у доме трэба парадак заводзіць. Чула я, Платон, што прымушалі цябе мяне ашукаваць, фальшывыя рахункі пісаць. І грошы табе, міленькі, абяцалі, ды ты сказаў, што 1000 рублёў не возьмеш. Дарэмна мяне і прасіць, гэта смешна нават. Вось для парадку і прызначаю я Платона галоўным прыказчыкам. Увесь гандаль і капітал яму давяраю. Але ён не платежездольны даўжнік. У мяне яго вексель. Дай-ка сюды вексель. Вось табе і вексель. Маменька, у мяне да вас фінансавае пытанне. Пачакай, да цябе чарга дойдзе. Значыць, я сваёй пасадай пазбаўленасць. Не, на што ж? Ты умеў з Платона жартаваць? Дык паслужы цяпер у яго пад камандай. А вось табе работа на першы раз. Ідзі, напішы білетик. Маўра Тарасаўна і Амос Панфілыч Барабошавы з выпадку заручын Паліксены Амосаўны Барабошавай с пачэсным грамадзянінам Платонам Іванычам Зыбкіным запрашаюць вас на бал і вячэру. А число дык ужо мы самі паставім. Дык Платоша мой, ну вось, я гаварыла. Але як же, маменька, генерал? Куды ўжо нам? Высока дужа. Значыцца, Пустаплёсаў над намі проферанс возьме. А ты ў мяне пра Пустаплёсаву запытайся. Учора ў іх такая баталія была, што дзіва. Сам п'яны нагрубіяніў нешта жаніху. Дык той за ім па ўсяму дому не то з шабляй, не то з палкай бегаў. Так уся справа і разладзілася. Ну, у такім выпадку я на гэты шлюб згодзен. Але, маменька, фінансавыя пытанні. Мне трэба ў горад ехаць, па векселях плаціць. Ты хацеў Платона ў яму саджаць. Дык ці не сесці табе, міленькі, самому на яго месца? Вольной часиной там свой цап-цапарель поп'ешь. Калі со мной такое кораблекрушение адбудзецца, дык на ўсё семейство ганьба. А не хочешь у яму? Дык Платону пакланіся, каб ён заплаціў за цябе. І ўжо больш табе давернасці ад мяне не будзе. Вось яна праўда-то. Яна сваё возьме. Ну, миленький, не вельмі ўжо ты на праўду-то спадзявайся. Каб не выпадак тут адзін, плакаў бы ты са сваёй праўдай усё жыццё. Праўда добра, а шчасце лепш. Паважаныя слухачы, прагучала другая заключная частка спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра Янкі Купалы «Праўда добра, шчасце лепш» паводле п'есы Аляксандра Астроўскага. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Лідзія Ржэцкая, Уладзімир Уладамірскі, народны артыст Рэспублікі Беларусь Іван Шаціла, заслужаныя артысты Рэспублікі Тацяна Аляксеева, Павел Іваноў, Эдуард Шапко, артысты Маргарыта Громова, Юрый Галкін, Тацяна Шашалевіч. Запіс 1956 года.